Дзе адпачывае Роман Пратасевіч, якую хлусню Лукашэнкі выкраў яго генерал, а таксама як прыём у міністра скончыўся арыштам і крымінальнай справай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Дольче віта Романа Пратасевіча альбо заводскога цеха ў Эміраты. Нядаўна стала вядома, што хлопец уладкаваўся працаваць на мінскі электрамеханічны завод звычайным электразваршчыкам. Заробкі абяцалі неблагія, але ж Роман мусіў аддаваць вялікую частку свайго заробку на сплату шматмільённага штрафу, які атрымаў як фігурант справы нехта. Праўда, цяпер аказалася, што Пратасевіч зусім не бядуе, бо ён разам з жонкай спакойна адпачывае ў Арабскіх Эміратах. Пра гэта сам Роман расказаў беларуска-расійскаму дуэту пропагандыстаў. На этот раз, к счастью, это был не Ryanair, а демократические линии Белавиа, назовем их так. Вот. Ну и я нахожусь сейчас, я думаю, как вы уже догадались по заднему фону, в Дубае. Вот прилетел посмотреть на шпили, как в том легендарном меме. Вот. Прилетел сюда отдохнуть. Расслабиться немного, потому что последние годы, можно сказать, были весьма напряженными для меня. Акрамя таго, Роман расказаў, што той вялікі штраф яму плаціць, аказваецца, ужо не трэба. Пасля апеляцыі хлопца на першапачатковае рашэнне суд зняў з Пратасевіча абавязкі па выплатах. І з грашыма ў яго цяпер усё цалкам нармальна. Для разумення, квіткі Белавіа на аднаго чалавека ў Дубаі назад каштуюць у раёне 3000 беларускіх рублёў, а Роман, нагадаем, паляцеў разам з каханай, то бок памнажайце на 2. Цікава, праўда, як Роман змог узяць адпачынак усяго пасля 3 месяцаў працы на заводзе. Звычайна такое магчыма толькі пасля паўгода работы. Але ж сам мінска-дубайскі зваршчык не стаў ніяк гэта тлумачыць. Ну і яшчэ адзін цікавы момант. Пратасевіч расказаў, што вырашыў давучыцца на журфаку БДУ і скончыць яго завочна. І ўжо нават падаў дакументы. Так што, ведаючы няздольнасць Романа працяглы час заставацца на адным месцы, магчыма, ягоная кар'ера зваршчыка толькі часовы этап. І пазней лукашэнкаўская прапаганда ўсё ж знойдзе спосаб, як выкарыстаць былога закладніка. Сам ён, здаецца, супраць і не будзе. Прынамсі, і апазіцыю, і сваіх былых калег Роман ужо пляжыць вельмі спраўна, як самы сапраўдны лукашыст. Кіраўнік Рады бяспекі Беларусі завочна паспрачаўся з Лукашэнкам і несвядома падлавіў таго на хлусні. Апошнім часам улады Беларусі палохаюць насельніцтва напружаннем на беларуска-украінскай мяжы. І нават сам Лукашенко казаў, што Украіна пастаянна трымае там 120 000 вайскоўцаў. Таму Беларусь цяпер таксама перакінула на поўдзень ажно траціну сваёй арміі. Для разумення, агулам у Лукашэнкі каля 65 000 вайскоўцаў, то бок траціна гэта каля 20 000. Праўда, цяпер кіраўнік Рады бяспекі генерал-лейтэнант Вальфовіч агучыў зусім іншыя лічбы. Па яго словах, украінскі вайсковы кантынгент каля Беларусі складае не 120 000, а ў дзясяткі разоў менш, толькі 14 000. А беларуская групоўка каля мяжы складае ўсяго толькі 4500. І гэта таксама далёка не траціна, як расказваў Александр Лукашенко. Чыноўнік сабраўся выхоўваць дактароў. Міністр аховы здароўя Александр Хаджаеў праехаўся па раённых бальніцах Гомельскай вобласці і прыйшоў да высновы, што беларускім медыкам не хапае ветлівасці. Цытата. Важны момант — неабходнасць абавязковага навучання галоў урачоў і іншых медработнікаў добразычлівым адносінам з пацыентамі паліклінік. Таксама аўдыёзапіс размоў у рэгістратуры павінен спрыяць развіццю ўзаемнага, паважлівага стаўлення паміж спецыялістам і пацыентам. Канец цытаты. Цяпер прэс-служба Мінздароўя павінна распрацаваць і давесці да ўсіх медыкаў неабходнасць выкарыстання сучасных методык зносін з пацыентамі і іх сваякамі. Паказальная гісторыя. Пасля прыёму у міністра Кубракова арыштавалі жанчыну, якая падтрымлівала ўладу, але гадамі змагалася з сілавікамі. Наталья Мікуліч выглядала прафесійнай скаржніцай. Ужо больш за 5 гадоў яна вядзе зацяты бой з педафіламі і сілавікамі, якія, на яе думку, пакрываюць вычварэнцаў. Калі коратка, то ўсё сваё жыццё ў апошнія гады Наталья прысвяціла таму, каб пакараць свайго зяця. Жанчына пераконвала грамадства ў тым, што ён гвалтаваў сваю дачку, адпаведна, унучку Наталі. Але пасля бясконцай колькасці праверак і пераправерак следчыя вырашылі не заводзіць крымінальную справу на мужчыну. Да таго ж у маі 23 года зять жанчыны падаў супраць яе пазоў пра абарону гонару і годнасці, і ў выніку суд выйграў. Але падчас змагання з зяцем Наталья Мікуліч абрала вельмі цікавую стратэгію. Яна стала зацята падкрэсліваць сваю адданасць Александру Лукашэнку, спадзяючыся, што той дапаможа. А таксама яна стала прыхільніцай ліберальна-дэмакратычнай партыі Беларусі і ў нейкі момант у яе уступіла.
Олегу Гайдукевічу яна перыядычна дзякавала ў соцсетках за нейкую падтрымку. Праўда, невядома, у чым яна была. Рэпосціла жанчына і іншыя праўладныя матэрыялы, напрыклад, зварот кіраўніка Воложынскага райвыканкама на конт Дня народнага адзінства, ды абвестку пра акцыю «Георгіўская стужка». Але ж асноўным кантэнтам, які Наталля рабіла кожны дзень, былі звароты да грамадскасці і разважанні пра тое, што варта як мага хутчэй пакараць вінаватых. Яна ваявала ўжо не толькі з зяцем, а пераконвала падпісчыкаў, што ўсе дзяржаўныя структуры пакрываюць вычварэнцаў, і школа ды дзіцячы садок, куды хадзіла ўнучка, і органы апекі, і мясцовыя міліцыянты ды следчыя. 14 лютага 24 года Наталля разам з мужам Сергеем схадзіла на прыём да міністра ўнутраных спраў Івана Кубракова, які тады прыязджаў у Валожын. Гэта дало ёй вялікую надзею, бо той загадаў пераправерыць матэрыялы крымінальнай справы. Але праз 2 месяцы жанчына знікла з усіх соцсетак. У ранейшых рэаліях яна па-ранейшаму атрымлівала ад дзяржаўных органаў адпіскі, але ў сучаснай Беларусі такія наскокі на сілавікоў караюцца хутка і жорстка. У выніку на жанчыну завялі ажно 3 крымінальныя справы па артыкулах, якія звычайна выкарыстоўваюць для расправы з палітычнымі апанентамі. Гэта распальванне варожасці, дыскрэдытацыя Беларусі і паклёп. Цяпер Мікуліч пачалі судзіць, і ёй пагражае да 5 гадоў калоніі. На старонцы жанчыны ў Фейсбуку пазначана, цытата: «Гэты аккаунт падтрымлівае палітыку прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Лукашэнкі Александра Рыгоровича. Па іроніі лёсу цяпер сама Мікуліч і стала ахвярай гэтай палітыкі». Лукашенко прыдумаў новае свята, але ж не хоча рабіць яго выхадным днём. Гаворка ідзе пра 17 верасня. У 21 годзе Лукашенко аб'явіў, што цяпер гэта дзень народнага адзінства. З гэтай нагоды па ўсёй Беларусі праходзіць куча канцэртаў і іншых мерапрыемстваў, але ж нягледзячы на пафас, дзень застаецца працоўным. Цяпер прапагандыст Вадзім Гігін патлумачыў. Аказваецца, на гэта настойвае асабіста Лукашенко. Цытата: «Бо Лукашенко асцярожна і акуратна ставіцца да ўвядзення дадатковых выхадных. У гэтым плане ён па-добраму кансерватыўны». Канец цытаты. Сам Лукашенко тым часам хвалюецца пра дэпутатаў. Сёння ён прыняў Ігора Сергіенку, былога генерал-маёра КДБ, які да гэтага сакавіка кіраваў лукашэнкаўскай адміністрацыі, а пасля быў зняты і адпраўлены ў парламент. Цяпер Лукашенко пацікавіўся, ці ўсё добра ў яго кішэнных прызначэнцаў. Как здесь у нас дела обстоят, нужна ли какая-то помощь, поддержка? Потому что очень много же депутатов пришло первый раз избраны. И, естественно, опыта работы парламентской нет, если здесь какие-то проблемы. А также в плане обеспечения работы, как работает совет, как работает структура, которая обеспечивает размещение, как живут депутаты. У нас же дом построен, где депутаты во время работы живут. Всем ли хватило места для проживания, может быть, с хозяйственной точки зрения какие-то есть проблемы. И как вообще вы вот свежим глазом видите в будущем работу наших депутатов? На гэтых выхадных у Беларусь зноў заляталі расійскія дроны. Гэтым разам зафіксавалі зноў як мінімум 8 беспілотнікаў, 7 дронаў камікадзе і 1 разведавальны апарат. Адзін з іх даляцеў аж да Наваградка, пасля чаго знік. Упаў ён, быў збіты ці вярнуўся ва ўкраіну, інфармацыі няма. Але беларускі гаюн адзначае, што ўсю ноч на 7 верасня ў небе працавала авіяцыя. Самалёты-знішчальнікі ўзляталі з аэрадрома Баранавічы 4 разы, а верталёты з мачулішчаў падымаліся двойчы. Прычым авіяцыя была заўважна не толькі на поўдні краіны, але таксама і на самай поўначы, у раёне Астраўца і Вілейкі. А гэта можа казаць пра тое, што да поўначы краіны мог даляцець не 1, а 2 шахеды. Акрамя таго, стала вядома, што адзін з дронаў заляцеў на тэрыторыю Латвіі. Папярэдне ён рухаўся якраз з беларускай тэрыторыі. У выніку гэты дрон сам упаў ва ўсходнім раёне Латвіі. Сумная статыстыка. Сацыёлагі Акадэміі навук пры замове Нацбанка правялі вялікае даследаванне фінансавай пісьменнасці беларусаў. І аказалася, што амаль траціна нашых суайчыннікаў не адкладвае ні капейкі і жыве ад зарплаты да зарплаты. Такіх аказалася 28%, прычым калі глядзець па рэгіёнах, то лічба яшчэ большая. На Гродзеншчыне так жывуць 34%, а на Віцебшчыне ажно 47%, то бок амаль палова.
Вандалы знішчылі крыжы ў віцебскіх курапатах. Гаворка ідзе пра урочышча ля вёскі Хайсы. У 2015 годзе на гэтым месцы знайшлі парэшткі людзей, расстраляных у гэтай мясцовасці падчас сталінскага тэрору. Актывісты стварылі тут мемарыял памяці і усталявалі некалькі крыжоў і інфармацыйны стэнд. Цяпер невядомыя разламалі 26 крыжоў разам з таблічкамі, якія расказвалі пра расстрэлы ў часе сталінскага тэрору. Прычым металічныя рамкі ад стэндаў і таблічак засталіся цэлымі, а самі стэнды з пластыка разбіты і зніклі. Пасля на людзей, якія прыйшлі прыбірацца, палявала міліцыя. Да ўрочышча пад'ехала машына з гучнагаварыцелем, адкуль гучалі заклікі выйсці з лесу і пагрозы. Прычым на разбурэнне мемарыяла сілавікі не рэагуюць. Крыжы ў Хайсах ужо ламалі ў 21 годзе, але міліцыя не стала шукаць вандалаў. Праклён дачнага пасёлка пад Магілёвам. Апошнім часам мясцовае садовае таварыства «Хімік» рэгулярна пастаўляе дрэнныя навіны. Спачатку там шпіталізавалі дзесяткі дзяцей пасля кантактаў з шалёным сабакам. Затым там жа заўважылі янотападобнага сабаку, таксама хворага на шаленства. Цяпер новая серыя. На выхадных у гэтым дачным пасёлку загарэлася крама. Пакуль прыехалі ратавальнікі, у будынку ўжо пачалі падаць перакрыцці, і ў выніку крама выгарала ўшчэнт. А пад Мінскам за пажару загінулі дзесяткі тысяч куранят. Уначы 7 верасня раптам загарэўся птушнік у пасёлку Кастрычніцкі Смалявіцкага раёна. Прычыны пакуль невядомыя, але ж наступствы жудасныя. Агонь знішчыў 92 800 куранят-бройлераў. Падарунак ад мужа падвёў пад крыміналку. Трагікамічная гісторыя адбылася ў Мінску. Дарослы мужчына скраў у супермаркеце 4 баначкі крэму агульным коштам амаль у 1900 беларускіх рублёў. Здабычу ён падарыў жонцы, прычым не хаваў, дзе і як ён узяў той крэм. Праўда, пасля нейкай сваркі жонка выкінула гэтыя падарункі, але ж ад праблем гэта не выратавала. Неўзабаве яе мужа знайшла міліцыя. За той крэм на яго завялі крыміналку за крадзеж і далі яму 2 гады хатняй хіміі, а затым сілавікі заняліся і жанчынай. На яе таксама завялі крымінальную справу за захоўванне скрадзенага. У выніку судзілі і жонку. Яна атрымала год хатняй хіміі і гіганцкі штраф ажно ў 12 000 рублёў. Незвычайнае вяселле ў Гродні. Маладыя пасля ЗАГСа і фотасесіі адправіліся ў гатэль, і аказалася, што вокны іх нумара выходзілі на плошчу, дзе гродзенцы святкавалі дзень горада. Пара перыядычна выходзіла на балкон, каб патанчыць пад музыку святочнага канцэрта. Мінакі на плошчы заўважылі маладых, рабілі кампліменты нявесце і віншавалі з вяселлем. І тады маладая пара вырашыла зладзіць цырымонію кідання букета нявесты проста з балкона. Усё атрымалася спантанна, але на цырымонію раптам сабраўся натоўп з сотні чалавек. Пасля непрацяглай барацьбы букет дастаўся, што не зусім звычайна, маладому хлопцу. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.